Добрый дзень, меня зовут Коўтун Алексей, я з'яўляюся навуковым супрацоўнікам Гродзенскага гісторыка-археалагічнага музея. І сёння жадаю вам расказаць пра гэты набор хірургічных медыцынскіх інструментаў. Набор гэты складаецца з пінцэта, заціску кохера, шпаталя, скальпеля, заціска піана і таксама іголка-трымальніка. Саме па сабе гэтыя медыцынскія інструменты могуць быць цікавыя шырокай публіцы, але менавіта гэты набор цікавы яшчэ і тым, хто ім карыстаўся. Дакладна высветлена, што адзін з прадметаў у гэтым шэрагу быў выраблены ў Варшаве. Гэта заціск піана. На ім маецца адпаведнае клеймо Ядлоўскі. Фабрыка хірургічных і ветэрынарных інструментаў Ядлоўскі была заснавана ў Варшаве яшчэ ў 1872 годзе. Да канца 30-х гадоў гэта фабрыка была адной з буйнейшых фабрык у Польшы па вырабе медыцынскага абсталявання і атрымала шэраг дзяржаўных узнагарод. Зразумела, што інструменты гэтай фабрыкі мелі хаджэнне і па тэрыторыі Беларусі, бо заходняя Беларусь на працягу 20 год уваходзіла ў склад польскай дзяржавы. Менавіта гэты набор цікавы найперш тым, хто ім карыстаўся. А карыстальнікам яго ў гады Вялікай Адчыннай вайны быў славуты хірург, партызан Юрый Ільіч Тайц. Нарадзіўся ён у 1902 годзе ў Мінску ў сям'і яўрэйскага рамесніка, але па стопах айца не пайшоў, атрымаў адукацыю ў БДУ, вывучыўся на врача на медыцынскім факультэце і пэўны час працаваў па спецыяльнасці. У 1940 годзе, калі пачалася савецка-фінляндская вайна, ён адправіўся на фронт і працаваў ваенным урачом. У 1941 годзе, ужо на пачатку Вялікай Адчыннай вайны, ён быў прызначаны камендантам мінскага шпіталя. Але разгарнуць яго так і не паспелі, паколькі немцы хутка перасоўваліся на ўсход. Тайц не паспеў пакінуць Мінск і працягнуў працаваць у акупаваным горадзе ў мінскай паліклініцы. Ён займаўся дапамогай падпольшчыкам і партызанам, перадаваў ім з паліклінікі медыкаменты, але яго яўрэйскае паходжанне не магло заставацца без увагі немцаў, і ў 1942 годзе Тайц быў выпраўлены ў гетта. На шчасце, ён змог з гетта збегчы разам з сям'ёй і далучыўся да партызанскай брыгады імя Чкалава, што дзейнічала на паўночным захадзе Беларусі, найперш у Іўдзеўскім раёне. Там яго медыцынскі талент быў вельмі хутка ацэнены, і ў 1942 годзе у снежні Юрый Ільіч Тайц узначаліў партызанскую брыгаду «Уперад», што дзейнічала ў складзе брыгады імя Чкалава, якая займалася санітарнай справай. Даволі доўгі час Тайц наладжваў адносіны з суседнімі брыгадамі, дапамагаў ім у разгортванні санітарнай справы. Сам праводзіў аперацыі хірургічныя, у тым ліку даволі складаныя. Аднойчы нават пераліў уласную крыў параненаму партызану і тым выратаваў яму жыццё. Акрамя таго, Юрый Ільіч Тайц удзельнічаў у харчавых, у баявых аперацыях. Дакладна ведаем, што ён удзельнічаў у 2 канцэртах у ходзе рэйкавай вайны. У пасляваенныя гады прыняў удзел у аднаўленні мірнага жыцця і працаваў загадчыкам хірургічнага аддзялення мінскай клінічнай бальніцы нумар 5. Узнагароджаны Юрый Ільіч Тайц медалём партызану Вялікай Адчыннай вайны першай ступені, ордэнам Айчыннай вайны першай ступені і ордэнам Чырвонай зоркі. Ну і трэба адзначыць, што зараз мы даволі часта гаворым о трагічным лёсе яўрэйскага народа на тэрыторыі Беларусі, але трэба памятаць, што гэта гісторыя паўна не толькі трагедый, але і гераізма.